Свіслачане, панове, яны вельмі добра ведалі свае правы і адстойвалі іх, і не давалі, каб іхнія правы хто-небудзь парушаў. Нашымі гісторыкамі, панове, у архівах быў знойдзены цікавы дакумент, які называўся «Статут Свіслацкай воласці». І датаваны гэты дакумент быў 1540 годам. Гэта, паважанае панства, уявіце сабе, што вось тут у сярэднявеччы, у Свіслачы была свая невялічкая канстытуцыя, у якой былі апісаны правы і абавязкі мясцовых жыхароў. Кажуць, што мясцовыя жыхары, вось гэтыя законы, яны яшчэ неслі аж з тых часоў, калі Свіслач была цэнтрам незалежнага свіслацкага княства. Свіслачане, яны карысталіся ільготамі пры аплаце падаткаў, а таксама яны мелі права весці розныя спрэчкі, караць злодзеяў, калі якіх тут лавілі на агародах. Ну, а яшчэ у іх такі цікавы пункт быў у гэтай канстытуцыі, што калі дзяўчына са Свіслачы, са свіслачскай воласці выходзіла замуж у іншую воласць, то за яе трэба было заплаціць 1 куніцу ці 6 грошаў. Калі прыгажун быў ужо мясцовы, свіслацкі, то за яе нічога плаціць не трэба было. Бралі так. Карацей, свіслачане даражылі сваімі дзяўчатамі, таму што, кажуць, свіслачкыя дзяўчаты такія, і прыгожыя, і разумныя, што даволі рэдка бывае, а да ўсяго яшчэ і гаспадарлівыя. Свіслацкая канстытуцыя, панове, яна была хаця і маленькая, але непарушная. І свіслачане дазвалялі парушаць яе ні маленькаму чыноўніку, ні вялікаму князю. І вось, дарэчы, быў такі выпадак у 1542 годзе. Вялікі князь даў загад, каб са свіслацкай воласці на будаўніцтва кіеўскага замка было дадзена 60 цесляроў. А ў Кіеў прыбыло недзе каля 30, да і тыя і без коней, і без будаўнічага матэрыялу. А праз некалькі дзён дык і тыя некуды зніклі. І вялікі князь разлаваўся, што гэта такое. І адразу ганца вось сюды ў Свіслач да свіслацкага дзяржаўцы. Што гэта за свавольствы такія робяцца, разбярыся там. А з-за гэтага, за дзяржаўца тут быў гэты, як яго, Кузьма Заслаўскі. І Кузьма ўжо, значыцца, ліст піша вялікаму князю, што вялікі князь, вы не злуйцеся, таму што ў свіслацкай канстытуцыі запісана, што спакон веку на Кіеў павінны даваць не больш за 20 цесляроў. А нічога зрабіць не магу, таму што канстытуцыя ёсць канстытуцыя. Але вось гэта канстытуцыя, якая дзейнічала тут у Свіслачы, вось на суседнія вёскі, якія належалі шляхцічам, былі уласнасцю іх, вось яна не распаўсюджвалася. І вось у літоўскай метрыцы захаваўся такі вось цікавы судовы запіс. Значыцца, што ў суд скардзіўся Іван Ляцкі на сваю суседку Марыну Касцевіч. Іван Ляцкі, значыцца, ў суд піша, што Марына Касцевіч, суседка ягоная, у яго падданых падбірала зямлю, павырубала ўсе бортныя дрэвы і на гонях палавіла ўсіх баброў. А гэтая Марына была, відаць, жанчына такая, не промах. Спрытная, мусіць, была. І яна прыйшла ў суд і кажа, што пан суддзя, гэты Ляцкі, ён сам добры зладзюга. Таму што калі ён ішоў на вайну на маскаля пад Старадуб, дык ён праходзіў са сваім атрадам праз маю вёску і пагвалціў усіх дзяўчат. Можа, хлопцы ішлі на вайну, дык і ўшчыпнулі дзеякую дзяўчыну, справа ж маладая. Але Ляцкі ўжо ніяк не думаў, што Марына за гэта, суседка, возьме і павыдзірае усе яго пчолы і на гонях паловіць усіх баброў. Свіслач, панове, была дзяржаўнай уласнасцю вялікіх князёў недзе да сярэдзіны 16 стагоддзя. І вось тады тут быў задзяржаўца такі Міхайла Гарабурда. Кажуць, быў чалавек вельмі сумленны, людзей, кажуць, ніколі не крыўдзіў, ніякімі штрафамі іх не абкладаў. І, кажуць, яго паважаў і сам кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Вялікае княства Літоўскае Жыгімонт Аўгуст. І Жыгімонт Аўгуст неаднойчы Міхайла Гарабурду адпраўляў у Маскву да Івана Жахлівага на перамовы. І вось за паслугі перад каралём і перад дзяржавай у 1568 годзе Міхайл Гарабурда у спадчыннае валоданне атрымлівае вось гэтае мястэчка Свіслач. І з таго часу Свіслач становіцца уласнасцю роду Гарабурдаў.
Спачатку гарабурды тут валодалі самі. Свіслач была цалкам іхняй уласнасцю. Ну, але недзе з 1630-х гадоў тут ужо прасочваюцца і радзівілы, якія валодалі свіслачу ўжо разам з гарабурдамі. Ну, то скрозь паспеюць. І вось з радзівілаў сюды прыязджаў Багуслаў Радзівіл. Ну, кажуть, хадзіў тут па свіслачу, усё аглядаў і заняўся рэканструкцыяй свіслацкага замка. І нават захаваліся, панове, і па сённяшні дзень яшчэ эскізы свіслацкага замка, зроблены уласнаручна Багуславам Радзівілам. І вось шмат чого хацеў зрабіць тут для абароны свіслачы, але вось, кажуць, не паспеў. А ўся справа ў тым, панове, што ў 1654 годзе рускі цар Алексей Михайлович распачаў вайну, і маскоўскае войска хуткімі тэмпамі пачало займаць тэрыторыю сучаснай Беларусі. А ў чэрвені 1655 года, пераправіўшся вось тут праз Березіну, да Свіслачы падышлі атрады казацкага атамана Залатарэнкі. І вось тут пачаўся штурм замка 2 ліпеня 1655 года. Вось тут, панове, адбылася жудасная бітва. І вось пасля штурму Свіслацкі замак быў захоплены. І вось калі Свіслач была захоплена, то у той жа дзень адсюль быў адпраўлены казацкі ганец да рускага цара Алексея Михайловича з данесеннем, дзе гаварылася, што Свіслач взяли, Астрог, Посад, город выжгли, всех людей, что в городе были, предали мечу. І вось да восені 1655 года у разрабаванай спаленай Свіслачы стаялі казацкія атрады. І вось пасля гэтага замак Свіслачкі так больш ніколі і не аднаўляўся. А стаяў ён вось тут, на гэтай гары, на старым колішнім гарадзе. Падчас гэтай вайны, панове, было знішчана палова насельніцтва Вялікага княства Літоўскага. І вось старажытны горад Свіслач пасля вайны стаў проста невялічкім мястэчкам. І вось у Багуслава Радзівіла служыў такі шляхціч Незабытоўскі. І вось ён, падсабраўшы крышку грошай, і выкупіў у Радзівіла вось гэтае мястэчка Свіслач і стаў тут паўнаўласным уладаром. Вось у 1786 годзе Барбара Незабытоўская у Свіслачы будуе касцёл Хрыста Укрыжаванага і запрашае сюды манахаў і езуітаў. А пасля, пабудаваўшы касцёл, яна тут будуе яшчэ 2 уніяцкія царквы, Свята-Мікалаеўскую і царкву Успення. Але вось ні адзін з гэтых храмаў да нашых дзён не захаваўся. І вось мясцовыя жыхары, сабраўшы грошы, распачалі тут будаўніцтва новай праваслаўнай царквы святога Мікалая.
На пачатку 20-го стагоддзя, панове, Свіслач было даволі вялікім мястэчкам. Тут было 266 жылых пабудоў. А яшчэ тут было 2 царквы, касцёл, а таксама 2 сінагогі. Таксама было 40 крам. Уяўляеце, гэта быў цэлы гандлёвы цэнтр. А на рэчцы Свіслач знаходзілася прыстань, куды падыходзілі белыя параходы. І вось тут, панове, у гэтым школьным музеі ў Свіслачы захаваўся малюнак невядомага мастака, дзе намаляваў Свіслач тых гадоў. Вось так яна выглядала. А яшчэ, панове, тут у Свіслачскім музеі вось стаіць макет Свіслачскага замка. І вось на думку мясцовага краязнаўца Александра Дораша, Свіслачскі замак выглядаў менавіта так. Вось гэты дом, панове, у Свіслачы быў пабудаваны ў 1911 годзе. І жыў тут такі дзядзька Базыль Яцко. А пабудавалі гэты дом для Базыля ягоныя дзеці за падзяку, што ён вось усё жыццё працаваў і змог даць сваім дзецям добрую адукацыю. Два сыны вось Базыля Яцко сталі афіцэрамі рускай арміі, а ягоная дачка стала прафесарам медыцыны. І вось дзеці так аддзячылі свайго бацьку. І, дарэчы, гэты дом у Свіслачы унесены ў спіс помнікаў архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя. Заўтра, панове, 8 сакавіка. І вось вы, хлопцы, павіншавалі сваіх сябровак, сваіх каханых са святам. Не? Дык чаго сядзім? Бярем свой мабільны тэлефон МТС і тэлефануем. З надыходзячым святам віншуем. Альбо можаце паслаць СМС-ку са шчырым віншаваннем. І кампанія МТС даставіць ваша СМС да адрасата. Ну вось, панове, толькі, здаецца, сустрэліся, а ўжо час развітвацца. Так усяго распавесці пра Свіслач і не паспеў. Ну, нічога, даць Бог здароўя, вось пацяплее, будзе вясна ці лета, абавязкова сюды яшчэ раз завітаем. Ну, а пакуль што, панове, да сустрэчы праз тыдзень у новым месцы. Да пабачэння!